На Акрэсціна я больш думала пра тое, як пратрываць гэтыя дні, таму што ўсе людзі, якія праходзілі праз Акрэсціна, гэта досыць такі траўматычны вопыт. Я зайшла ў камеру і якраз праз гэтай веечкі асвяціла сонейка. Гэта дзіўна гучыць, канешне, але гэта стварала такі утульны такі момант. У той час, калі вызваляюць адных, кідаюць у турмы іншых. І колькасць палітвязняў, яна, канешне, за апошні год ўсё ж такі трошкі стала меншая, але ўсё роўна яна там блізу 900 чалавек, і гэта толькі тыя выпадкі, пра якія мы ведаем. Сёння ў студыі беларускай службы польскага радыа чалавек, якога, я думаю, не трэба прадстаўляць, пра якога не трэба шмат расказваць, бо дзякуючы ёй мы шмат гадоў пачыналі дзень з навінаў, ведалі, што адбываецца ў Беларусі, і не толькі. І сёння з намі Марына Золатава. Добры дзень, Марына. Добры дзень. Марыначка, амаль 5 гадоў таму, 18 траўня, тваё жыццё фактычна падзялілася на да і пасля. Быў разгромлены найвялікшы партал у Беларусі, партал з мільёнамі праглядаў, чытачоў, і ты з камандай трапіла за краты. Што у той момант, пра што ты думала, што ты адчувала? Я адчувала, што гэта не якая-небудзь драбяза, што гэта вельмі сур'ёзна, што найхутчэй гэта дакладна не адміністратыўны арышт, а крымінальная справа. Хаця ўсё пачыналася, калі казаць уласна пра мяне, то ў прынцыпе ўсё пачыналася досыць спакойна, бо гэта быў вобшук, які праводзіў ДФР, і у дакументах, якія мне паказалі, была эканамічная справа, але я разумела, што гэта толькі нагода, а насамрэч усё значна больш сур'ёзна. І пры гэтым у той час, калі да мяне ўжо прыйшлі з гэтым вобшукам, я разумела, што доступ да Тутбай, відаць, якраз у гэты час блакіруецца. Я памятаю, як мы з табой якраз у траўні, на пачатку траўня размаўлялі і казалі пра такую магчымасць, што ўсё так можа здарыцца. Наколькі ты была гатовая да таго, што наступныя 5 гадоў, амаль што, 4,5 гады ты правядзеш за кратамі? Скажам так, калі казаць уласна пра мяне, то я чакала, што будзе такая, што гэта магчыма, таму што я галоўны рэдактар Тутбай, найбольш папулярнага онлайн-медыа ў Беларусі, так? І гледзячы на тыя падзеі, што адбываліся на той момант у краіне, можна было ўявіць, можна было чакаць, што такія наступствы магчымы. Але я, канешне, не чакала, што гэта ўся трагедыя, яна закране іншых людзей, якія не мелі ніякага дачынення да рэдакцыі. То бок бухгалтэрыя, там людзі з аддзелу продаж, ці тэхнічныя супрацоўнікі. Так, гэта для мяне, ці нават іншыя кампаніі, якія ў нейкі момант свайго развіцця былі звязаныя з Тутбаем. Для гэтага, канешне, я была не гатова. Ты была першая, каго я ўбачыла на Валадарцы. Я памятаю гэтыя абдымкі, яны былі на той момант вельмі важныя. А што было з табой у першыя дні? Што для цябе было важна? Што цябе падтрымала? І, ў прынцыпе, якое было тваё самаадчуванне? Скажам так, на Акрэсціна я больш думала пра тое, як пратрываць гэтыя дні, таму што ўсе людзі, якія праходзілі праз Акрэсціна, гэта досыць такі траўматычны вопыт, таму што неважна, калі ты там быў, у якой кампаніі, але заўсёды гэта значна горш, чым тое, што адбываецца з табой пасля, як на мой погляд. І хаця на Акрэсціна правяла толькі 3 сутак, і я ўвесь час знаходзілася адна ў камеры, гэта адзінае, пра што я думала, гэта як
пратрываць да наступнага этапа, так? Вось. Ну, а далей мы апынуліся на Валадарцы, і тут адбылася вельмі важная адна рэч. Всіх, хто праходзіў па нашай справе, падзялілі на дзве групы. Адну ж павезлі ў СІЗА КДБ, меншую частку, а большая частка, ну, чалавек, здаецца, на стады 10 было, мы трапілі на Валадарку. І вось там быў такі момант, калі нас усіх прывезлі туды на аўтазаку, і мы ў маленькім дворыку там ля брамы стаялі усе разам. І трошкі азіраліся, трошкі усміхаліся, трошкі казалі нейкія там адно-два слоўцы. І гэта было вельмі важна, што мы ўсе там пабачыліся. Канешне, былі разгубленыя, былі, ну, такія ўражанні супрацьлеглыя былі. Але вось сам гэты момант, то, што мы ўбачылі адна адну, гэта, канешне, было вельмі важна і вельмі класна. А пасля, у прынцыпе, я трапіла ў такую невялікую камеру, камера 7-6, дарэчы, у суседняй у 7-7 на той момант знаходзілася Маша Калеснікова якраз, а я была ў камеры, дзе я была адзіная палітычная, якраз да мяне адтуль перавялі Іру Злобіну, каб мы не перасекліся. Вось. Але ў прынцыпе я сутыкнулася з такім прыязным стаўленнем іншых жанчын, якія там знаходзіліся ў той момант. Я зайшла ў камеру, і якраз праз гэтай веечкі асвяціла сонейка. І гэта стварала такі, ну, гэта дзіўна гучыць, канешне, але гэта стварала такі утульны такі момант, і ты апынуўся ў камеры, у маленечкай такой, але з сонейкам, і там гэтыя дзяўчаты сядзяць, якія з аднаго боку так зацікаўлена на цябе глядзяць, ну, і прыязна, ў прынцыпе. Таму тут не было нейкага такога бар'ера ці, не ведаю, страха, ўсё адразу атмасфера стала добрай і прыязнай, вось. Ну і, канешне, мне вельмі пашанцавала у тым плане, што я адразу атрымала і перадачу, адразу пайшлі лісты ад сям'і, і на той момант, і гэта было вельмі важна, прыходзілі лісты з падтрымкай, тэлеграмы ад знаёмых людзей, ад незнаёмых людзей. Гэта было вельмі класна, бо, канешне, у нейкі час гэта ўсё абарвалася, і адзінае, што табе засталося, гэта лісты ад тваіх родных, і гэта, канешне, вельмі важна, гэта самая важная рэч. Вось, а лісты ад іншых людзей, ну ўсё, яны перасталі прыходзіць, і тут ужо, канешне, настрой трошкі змяніўся за гэта. Я на самай справе таксама вельмі цёпла ўзгадваю Валадарку. Для мяне гэта таксама было такое месца, дзе былі класныя людзі, шмат новых знаёмых, і, ну, таму я вельмі добра себе разумею, што гэта такое. Ну, гучыць дзіўна, Да, правда? асабліва так для журналісцкага досведу гэта наогул было, ну, як я лічу, вельмі карысна. Хаця, ну, магчыма, можна было гэты досвед абысціся. зацягнуўся, таму што Да. я на Валадарцы правяла больш за 2 гады. Да, разумею, што Ну, гэта так. зусім іншы, канечне, досвед. Скажы, калі ласка, як думаеш, дапамагала табе там, што ты галоўная рэдактарка Тутбая? Я на гэтым ніколі не акцэнтавала ўвагу, і калі знаёмілася з людзьмі, канешне, я не гаварыла, хто я такая, так? Ну, як гэта? Добры дзень, я Марына, я галоўны рэдактар Тутбай. Не, ну, проста мы знаёміліся, называлі адна адну па імёнах, ды ўсё. Вось, канешне, часам людзі мяне пазнавалі, гэта было прыемна, канешне. Вось, ну, прыемна, таму што ты разумеў, што, ну, людзі любяць і паважаюць Тутбай. Вось, гэта здорава было. А так, в прынцыпе, ну, калі казаць пра стаўленне з боку іншых жанчын, зняволеных, то, ну, паколькі большая частка з іх ўсё ж такі не ведала, хто я такая, а часам многія проста не ведалі, што такое Тутбай, бо быў ужо ж і такі кантынгент у месцах зняволення, то, в прынцыпе, гэта не ўплывала на стаўленне. Ну, а што казаць наконт адміністрацыі, то
Цяжка мне зрабіць адназначную выснову, але я думаю, што ўсё ж такі, ну, паколькі ў маёй справе, якая за мною вандравала ўвесь час там сеза ў калонію, было пазначана, хто я такая, то я думаю, што гэта проста ну, неяк уплывала ўсё ж такі на іх стаўленне, то бок нейкае асаблівае стаўленне да мяне было. Яно не было, скажам так, экспліцытным нейкім, так? Я думаю, што яны проста больш насцярожана паводзілі сябе ў адносінах да мяне. Ну, безумоўна, напэўна, якраз камунікатыўны досвед журналісцкі дапамагаў у калоніі, бо гэта даволі, наколькі я ведаю, да, даволі такое складанае асяроддзе, дзе зусім розныя людзі, зусім розны ўзровень камунікацыі. Што цябе больш за ўсё ўразіла у калоніі? Ну, найперш бадай, што мяне ўразіў крык, бо я проста сутыкнулася, ну, нейкае іншае аблічча крыку, так? Ты ў жыцці, ў прынцыпе, дагэтуль сутыкаўся з тым, што людзі могуць крычаць адзін на аднаго, але ты не сутыкаўся з тым, што людзі проста ўвесь час крычаць адзін на аднаго, так? І ў гэтым крыку няма ніякай агрэсіі, а хутчэй ну, проста перадача нейкай інфармацыі. Чаму так атрымалася? Таму што людзі, якія ну, знаходзяцца ў калоніі, яны, відаць, у сваім жыцці прывыклі да таго, каб ну, камунікаваць адзін з адным, ужываючы крык менавіта. То бок спачатку я павінна была прызвычаіцца да гэтага крыка і зразумець, што ў ім няма ніякай агрэсіі. Вось. У прынцыпе, ну, я б сказала, што асноўныя мае высновы, калі гаварыць пра гэты каланійскі досвед, яны звязаныя з тым, што я сутыкнулася з тым, што ёсць... Раней я проста думала, што такой з'явы няма, так? А цяпер я зразумела, што ўсё ж такі ёсць злыя людзі, і ўсё, што адбываецца вакол іх ці іншых асоб, якія там жывуць побач з імі, яны ўспрымаюць негатыўнай адзнакай. Я не ведаю, там, я дастаткова ясна выразілася ці Ну, не. як я зразумела, яны заўсёды чакаюць некага падвоху, яны не вераць, што людзі могуць Так. быць добразычлівымі і што ўвесь свет супраць іх, і яны павінны Так, абараняцца. дакладна, вось, дзякую. То бок раней я думала, што вось гэтая агрэсіўная рэакцыя, гэта менавіта рэакцыя на тое, што адбываецца ў жыцці, так? А тут я сутыкнулася з тым, што ёсць людзі, для якіх всё, што не адбываецца, гэта ўсё са знакам мінус. Калі ты усміхнуўся, напрыклад, чалавеку, ты неспроста усміхнуўся, што-то тут ёсць. Ну, і там, калі ты сказаў нешта, тут таксама трэба шукаць нейкі падвох, што называецца. Вось. Але паступова, мне здаецца, калі ты ўсё ж такі пачынаеш з чалавекам гаварыць, калі ён пераконваецца, што няма ў цябе нічога такога, што няма ніякага крывадуша, што ты сапраўды зацікаўлены, што калі ты усміхаешся, то ты больш нічога, акрамя гэтай усмешкі, не хочаш данесці, так? І трошкі бачыш, як пачынаюць адтайваць гэтыя душы замарожаныя. Ну, ў прынцыпе, найбольш, я б сказала, што яшчэ тое, што мяне ўразіла, гэта ўвогуле проста колькасць гэтых людзей, якія знаходзяцца за кратамі. І тое, што ну, не трэба, каб столькі людзей было за кратамі. І то бок тыя нагоды, па якіх яны траплялі за краты. Ну, напрыклад, у мяне ў атрадзе некаторы час была дзяўчына, не памятаю, здаецца, за крадзеж яна была у калоніі, у яе было ДЦП. Зусім там нейкая была драбяза, за якой яна трапіла. Нібыта яна ўзяла грошы ў сваю маці, ну не памятаю ўжо дакладна, так? Але ты думаеш, а навошта сажаць чалавека з ДЦП у калонію?
Вось. І ці гэтыя жанчыны, якія шматлікія жанчыны, якія па 174 артыкуле адбываюць гэтыя пакаранні. Таксама. А які сэнс у тым, што яны знаходзяцца там? Яны заробяць там грошы ў калоніі? Не, бо ім нават не давяраюць ніякую працу. Ну, то бок, я не кажу ўжо пра палітычных таксама, гэта здаецца найперш, так? І там эканамічны артыкул, усё тое самае. Здаецца, што колькасць жанчын, волю якіх трэба сапраўды абмяжоўваць, яна павінна быць значна меншай. Прынамсі, удвая меншай, чым тое, што мы назіраем у калоніі. Дарэчы, пра жанчын. Я ведаю, што ты ўвесь час пасля выхаду імкнешся прыцягваць увагу да таго, што столькі жанчын палітычных у цяжкім фізічным стане і маральным стане некаторыя знаходзяцца за кратамі, і ўвесь час да гэтага прыцягваеш увагу. Гэта такі, я разумею, што гэта боль, які ты не можаш пра які не ўзгадваць, бо гэта ўвесь час з табой. Ты на волі, яны там. І вось што тычыцца тваёй заявы апошняй, калі ты заклікала ў тым ліку і краіны ЕС, што вы ведаеце, што можаце зрабіць, патлумач, калі ласка, што ты мела на ўвазе? Што яны могуць зрабіць, каб выйшлі тыя людзі, я разумею, бо весь гэты працэс, ён якраз адбываўся дзякуючы намаганням дыпламатычных структураў ЗША, часткова еўрапейскіх, але каб спыніліся гэтыя рэпрэсіі, як яны могуць дапамагчы? Адзіны шлях, які я тут бачу, гэта шлях перамоваў, па шчырасці, таму што як я казала, няма нічога больш важнага, чым жыццё, здароўе і свабода людзей, і калі няма нічога больш важнага, чым ратаванне гэтых людзей. Так, я разумею, вельмі добра разумею, што ў той час, калі вызваляюць адных, кідаюць у турмы іншых. І колькасць палітвязняў, яна, канешне, за апошні год ўсё ж такі трошкі стала меншай, але ўсё роўна яна там блізу 900 чалавек, і гэта толькі тыя выпадкі, пра якія мы ведаем. Вось. І я лічу, што для таго, каб ратаваць людзей, ратаваць іх жыцці, ратаваць іх здароўе, трэба выкарыстоўваць все магчымыя спосабы. Вось, таму тут для мяне нават не стаіць пытанне, ці варта гаварыць з уладамі Беларусі, ці варта весці нейкія перамовы. Канешне, варта, бо ад іх залежыць, выйдуць людзі на свабоду ці не. Тады удакладнім, якія перамовы, як размаўляць, з кім размаўляць і ці гатовы той бок для размовы? Тут мне вельмі цяжка выступаць у якасці эксперта. Я не ведаю, якімі могуць быць перамовы, бо я не спецыяліст дакладна ў гэтых пытаннях, але дакладна, што трэба гаварыць не толькі пра тое, каб людзей вызваляць, але і пра тое, каб не было новых затрыманняў, а таксама пра тое, каб людзі, якія вызваліліся, яны, па-першае, маглі выбіраць, дзе ім заставацца, дзе ім жыць, у Беларусі ці за яе межамі. А па-другое, каб калі яны застаюцца ў Беларусі, каб ім не ствараліся, скажам так, немажлівыя умовы для існавання. Таму што я ведаю выпадкі, калі людзі вызваляюцца, і паколькі яны знаходзяцца ў статусе асоб, у гэтым спісе тэрарыстаў, як ён афіцыйна завецца, я не памятаю тэрарысты, экстрэмісты там. З тэрарыстамі з імі надзвычай прыкрая сітуацыя, бо яны становяцца фінансава бездапаможнымі, яны не могуць мець рахунка ў банку, яны не могуць там аформіць на сябе сім-карту і ўсё такое. То бок, для іх фактычна ствараюцца такія ўмовы, в якіх яны не могуць нармальна існаваць у Беларусі.
Вось таму, канешне, трэба гаварыць пра ўсе гэтыя рэчы. А калі казаць, ці гатовы той бок, ну калі на працягу гэтага года ўсё ж такі людзі выходзілі, то значыць, ўсё ж такі гатовы, што ну, пра нешта можна гаварыць. Проста важна, каб Ну вось тут пытанне якраз пра бакі што? слухалі адзін Пра аднаго. што гаварыць? Пра тое, каб вызвалялі людзей згоднае? Ты сапраўды лічыш, што рэжым спыніцца, што ён не будзе сажаць новых? Ну, зноў-такі, гэта ўсё залежыць ад умоваў, што будуць прапаноўваць. Так, ці... Ну хорошо, што Ну, я павінны кажу, што прапанаваць? я магу толькі выказаць гэта як сваё асабістае, ці не толькі як сваё асабістае. Я гаварыла з іншымі жанчынамі, я гаварыла там з роднымі палітвязняў. Так, і важна проста, каб гэтая тэма не зыходзіла ў нябыт, каб пра людзей увесь час згадвалі, і каб гэтая тэма гучала на парадку дня. Ну, гэта пытанне да дыпламатаў, да перамоўцаў, да тых, хто займаецца доўгія дзесяцігоддзі гэтымі справамі. Як гэта паставіць і як зрабіць гэты працэс эфектыўны. Ну, прынамсі, я не бачу такіх магчымасцяў, каб вызваляць ёсць, каб змяніць сітуацыю цалкам, ну, я не бачу. Гаворка не ідзе пра то, як можна змяніць сітуацыю цалкам, калі адзінае жаданне цяперашніх беларускіх уладаў гэта захаваць уладу. Зразумела, што ну, гэта, ну, скажам так, першы прыярытэт, так? Але калі, ну, давайте гаварыць шчыра, прастора у Беларусі зачышчана, ну, цяпер па максімуму, так? І, скажам, нейкія... Ці можна ўвогуле казаць пра нейкую пагрозу да цяперашняй улады, калі мы кажам пра сітуацыю ўнутры Беларусі? Ну, наўрад ці. Ці выйдзе хто-небудзь на пратэсты цяпер у Беларусі? Ну, дакладна не. Ці могуць уяўляць сабой пагрозу для ўладаў тыя жанчыны, якія цяпер знаходзяцца ў калоніі? Дакладна не. Ну, таму мне здаецца, што гаварыць пра тое, што можна ну, хаця б зрабіць меншым гэты поток, зрабіць, калі не цалкам спыніць рэпрэсіі, але хаця б зрабіць іх значна меншымі, пра гэта можна весці гаворку. І самае галоўнае, што хаця б трэба пытацца гэта рабіць, а не казаць, што не, гэта нельга, гэта немагчыма. Трэба проста хаця б спрабаваць. Ну, казаць немагчыма, гэта не проста казаць немагчыма, гэта разумець сутнасць рэжыму. І хто б там не казаў, што няма пагрозы, яны так не лічуць. Яны бачаць гэту пагрозу, гэта першае. А другое, гэта значыць, што мы закансервуем сітуацыю на яшчэ невядома колькі гадоў. Што значыць не такія масавыя рэпрэсіі? Да? Значыць, кагосьці хай садзяць, а кагосьці не. Ну, то бок, дзе вось гэта мяжа, як можна падзяліць, і як можна ў прынцыпе, да, зразумець, вось калі ўжо класна, да, калі ўжо перамовы дасягнулі выніку, а калі не. Не, слухайце, класна, казаць пра класна ўвогуле ў цяперашняй парадзігме немагчыма. Можна казаць толькі пра тое, каб, па-першае, больш не саджалі у турму жанчын, ці увогуле, каб не саджалі палітвязняў з нейкіх вельмі дзіўных прычын. Ну, напрыклад, учора я даведалася пра тое, што дачка і адна з сясцёр Міронцавых былі затрыманыя ў снежні мінулага года за покушение на содействие экстремистской деятельности. Что? Ну, вось, каб такіх жахлівых выпадкаў не было. І тым больш, што дзве сястры з гэтай сям'і ўжэ адседзелі свае тэрміны, так? Ну, я думаю, ну, нейкія зрухі магчымы, прынамсі, так? Каб не было такіх жахлівых выпадкаў. Ну, мне здаецца, у прынцыпе, ўсе палітычныя справы жахлівыя, таму
няма больш жахлівых чым менш, да, што людзі там выйшлі сказаць, нават не сказаць, просто пастаяць дзесьці на вуліцы яны сядзяць, Ну, ці людзі, конечно. якія адправілі пасылку камусьці са зняволеных, яны сядзяць, да? Гэта, ну, яны Ну, ўсе так і такія я лічу, што жахлівыя. пра гэта можна весці размовы, калі там ідзе гаворка пра перамовы паміж там амерыканскім бокам, беларускім бокам, ці калі ў гэты працэс далучаюцца нейкія іншыя актары, што было б, канешне, вельмі добра. Пра гэта ўсё не толькі можна, але і трэба весці гаворку. Ну, гаворку-то можна весці, а ці будзе чуць з таго боку. Ніхто не Ці ведае. трэба гэта таму боку. Ніхто, я думаю, што в прынцыпе той бок можа, скажем так, на гэта пайсці пры ўмове, калі гэта не будзе пагражаць прыярытэту нумар 1, то бок захавання ўлады. Гэта ўсё, што беларускія ўлады Будзем, цяпер канечне, цікавіць. спадзявацца, што ў Беларусі шмат што зменіцца, так ці інакш. Скажы, калі ласка, ты пра штосьці шкадуеш? Ну, я магу шкадаваць, што да затрымання магла б, канешне, больш часу праводзіць разам са сваёй сям'ёй, бо мне вельмі шкада, больш за ўсё я шкадую пра той час, які я адсутнічала ў жыцці сваёй сям'і, ў жыцці свайго мужа, сваіх дзетак, сваёй мамы. Вось. То бок тут, ну, пра гэта дакладна можна гаварыць. Хацела б што-небудзь змяніць, калі б была такая магчымасць. Абраць іншую працу, яшчэ нешта. Ці ты шчаслівая сваім жыццём? Ой, ну, такое пытанне, на якое, канешне, трэба разважаць нейкіх іншых абставінах. Не ведаю, мне няма адказу на гэтае пытанне, бо гэта з разрада немагчымага, ты ўжо нічога не зменіш, так? Ну, прынамсі, цяпер галоўнае, што я сама на волі і трэба зрабіць ўсё, што ад мяне залежыць для таго, каб іншыя жанчыны як мага хутчэй выйшлі на волю. Вось. Бо так сапраўды праз пару дзён будзе гэтая сумная гадавіна. Ну, па-першае, дарэчы, 17 траўня гэта будзе 6 год, як з намі няма Юрія Анатольевича Зісера, заснавальніка Тутбай. Ну, а па-другое, і нас всіх затрымлівалі якраз на наступны дзень пасля таго, як мы ездзілі на могілкі да яго. Вось. Па-другое, 18 траўня гэта сапраўды 5 год з моманту нашага арышту, з моманту разбурэння Тутбай, можна так сказаць. І гэта 5 год з таго моманту, як за кратамі знаходзіцца Людміла Чэкіна. Вось, і яна дагэтуль там, і гэта вельмі прыкра. Я вельмі спадзяюся, што будзе магчымасць яе абняць як мага хутчэй. Ну, я думаю, што мы ўсе спадзяемся, што хутка ўбачым сваіх сяброў, родных, зможам іх абняць, зможам вярнуцца дадому. А сёння застаецца, да, толькі рабіць тое, што мы можам. Дзякуй вялікі, Марына, за размову. Всяго табе добрага.